Брэсцкая «Дынама» працягвае падрыхтоўку да фіналу кубка супраць барысаўскага «БТ». Здавалася б, звычайная карціна. Калі б не адно «але». Вось ужо некалькі дзён беларускія і замежныя спартыўныя СМІ ва ўсю абмяркоўваюць адно пытанне. Ці стане легендарны аргентынскі футбаліст Дыега Марадона новым галоўным трэнерам альбо спартыўным дырэктарам «Дынама» Брэст? Кажуць, маўляў, кіраўнікі клуба ў Дубаі сустрэліся з праслаўленым гульцом і яго адвакатам і ўжо вырашылі ўсе пытанні аб заключэнні кантракту. Аднак у самім клубе гэтую інфармацыю ніяк не пацвярджаюць. Галоўны трэнер Сергій Кавальчук ад каментарыяў адмаўляецца. Гаворыць, ад гэтай тэмы цытата «телефон ўжо разрываецца». А паўабаронца Павел Няхайчык на пытанні аб Марадоне адказвае з усмешкай. Посмеялись, да і все, ну, все-таки особо как-то не верится. Мы в своем кругу тренируемся спокойно, ни на что не обращаем внимания. Это уже слухи вот про нового главного тренера, это дело руководства клуба. Шматлікія берасцейцы таксама чулі пра магчымыя прызначэнні Марадоны на пасаду галоўнага трэнера «Дынама». Але да такіх навін ставяцца асцярожна. Некаторыя і зусім не вераць. Шокіравала, чесна. Шокіравала, потому што Марадона – это ігрок і вообще чалавек мірового маштаба. І как бы у нас в городе Бресте это будет уровень, мне кажется, это классно. Ну, я только за, я рад. Если это реально правда, он придет, я буду только рад. Как бы новость вполне предсказуемая. То есть клуба сам по себе богатый спонсор. То есть все может быть. Смешно, ха-ха-ха. Вряд ли, конечно, это будет. Но будем надеяться. Мы будем ходить на стадион, поддерживать нашу команду и Марадону тоже. Так что будем надеяться, что все случится. Аргентынскі футбаліст, які гуляў на пазіцыях паўабаронцы і нападніка, выступаў за клубы Аргентинус Хуньорс, Бока Хуньорс, Барселона Наполі, Севілья і Нью Элс Олд Бойс. У складзе зборнай Аргентыны правёў 91 матч і забіў 34 гола. Стаў чэмпіёнам свету ў 1986 годзе і сярэбраным прызёрам у 1990. Праз 4 гады пачаў трэнерскую кар'еру. Апошнім месцам працы аргентынца быў клуб другой лігі арабскіх эміратаў Аль-Фуджайра, з якім ён так і не выйшаў у элітны дывізіён. Ці зможа Марадона падняць «Дынама» на новы ўзровень? І ці будзе ён трэнерам альбо спартыўным дырэктарам у брэсцкім клубе? Гэтыя пытанні пакуль застаюцца адкрытымі. Алекс Завадскі, Роман Філютіч, тэлерадыёкампанія Брэст.